Як вы глядзіце на гэтыя ваяжы Александра Лукашэнкі і ягоных памагатых? Што гэта азначае? Узурпатара выпусцілі з клеткі? Ну, ведаеце, кладучы руку на сэрца, вось гэты саміт у Дубаі, пра які тут згадвалі, гэта такое мерапрыемства пад эгідай Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, і там не толькі дэмакратычныя краіны прысутнічаюць. Ну, Беларусь яшчэ не выключылі з Аб'яднаных Нацый. Так што фармальнае права ў Лукашэнкі было, і гэтым правам ён па поўнай праграме пастараўся скарыстацца. Найперш, канешне, каб паказаць, што вось няма ніякай ізаляцыі, і гэта трошкі, канешне, усміхае, так бы мовіць, што за адзін дзень, як яго прэс-служба рапартуе, ён там 16 сустрэч правёў з лідарамі іншых краін. Ну, як кажа, на нагах, як кажа прэсавая служба ягоная, на нагах. Пры гэтым прэсавая служба адбіла ўсе пальцы, пішучы пра гэтыя сустрэчы, і закідала проста усіх гэтымі паведамленнямі, што Лукашенко проста бясконца сустракаецца. Тут п'е каву сустракаецца, тут ідзе кудысьці сустракаецца і гэтак далей. Канешне, гэта абсалютна абсурдна, ніякіх перамоваў адзін на адзін там не было і не адбывалася. Ўсё гэта нейкія павітанні проста, дзе тут жа з'яўлялись прапагандысцкія фотографы і рабілі фотаздымкі гэтыя і падпісвалі і распісвалі ўсё гэта. Але тым не менш, наратывы свае Лукашенко туды прывёз. Іх слухаюць і вымушаны слухаць, але ўсё ж такі прэзідэнты Літвы, Латвіі і Польшчы адмовіліся ад фотаздымку з Лукашэнкам. Чаму іншыя не адмовіліся? Ну, глядзіце, па-першае, там жа ўвогуле, калі казаць пра беларускую прапаганду, дык напісалі, што нібыта авацыя і стоячы зала сустрэла ці вітала прамову Лукашэнкі. Насамрэч, як потым высветлілася, там была група падтрымкі, так бы мовіць, з некаторых адыёзных персонаў за атачэнне самога забойца Баскаў, так, которага забраў з сабой Лукашэнка ў самалёт, мог і пастаяць, конечно. Ну, а ўвогуле, глядзіце, пры ўсім пры тым, канешне, тут гэтыя танныя трукі з боку прапаганды, але Лукашенко, тым не меней, мае сур'ёзны разлік, чаму такая ў яго была прамова. Там жа экалогія пастолькі паколькі была. Ну, увогуле, вялікі эколог, вялікі мараліст, ён жа там і пра маральную адказнасць перад будучымі пакаленнямі разважаў і гэтак далей. Але там не экалогія была на першым плане. Ён скарыстаў гэтую тэматыку, каб кінуць зноў камень у гарод захаду, які нібыта і вайну ва ўкраіне развязаў, і грошы не на тое траціць. Лукашенко лепей ведае, на што траціць заходнія грошы. Всё такое. І галоўнае, што ён хацеў зарысавацца выгадна ў вачах вось гэта, як цяпер модна казаць, глобальнага поўдня. А гэта ўсё ж такі вялікая колькасць краін, гэта недзе 130 краін, і калі разглядаць іх у шырокім кантэксце, гэта і Індыя, і Кітай, гэта ўсё ж такі сапраўды, ну, значная такая сіла. Канешне, смешна слухаць там пра нейкія светлыя перспектывы супрацы з якой-небудзь экватарыяльнай Гвінеяй, але ж мы бачым, што Кітай вельмі выручае ва ўмовах заходніх санкцый. Уласна, спадар Александр, Лукашенко ўжо прызямліўся ў Пекіне, і калі яго не запрасілі на вялікі саміт, усе казалі, ай-яй-яй, вось Лукашенку не запрасілі, бо яго там не хацелі бачыць заходнія лідары, і Кітай не запрасіў. Але цяпер будзе візіт з Сі Цзіньпінем заяўлены адзін на адзін. Гэта поспех? Тут трэба падумаць, ведаеце, бабуля надвая варажыла, таму што нядаўна вось усе аглядальнікі дружна адзначылі, што праляцеў Лукашенко як фанера над Парыжам, над Пекінам. Яго не запрасілі ў Пекін на саміт «Пояс і шлях». Гэта быў трэці саміт, трэцяя такая канферэнцыя, на дзве папярэднія запрашалі, а тут вось такі пралёт. І гэта звязалі з тым, што Лукашенко надта ж пасварыўся з Польшчай, з Літвой, карацей вось з гэтымі суседнімі краінамі развязывают, там же вядома, амаль што законопатили уже яны межы, не ад добрага жыцця, канешне. А гэта б'е па кітайскіх транзітных інтарэсах. І вось тое, што Лукашенку на той форум не запрасілі, гэта многія каментатары палічылі праявай такога незадавальнення Пекіна. А вось цяпер тут яшчэ трэба падумаць, ці гэта заахвочванне такое, ці гэта можа выклік на дыван. Ва всякім разе варта адзначыць, тут ужо факты ёсць, статыстыка ёсць, што апошнім
часам вось гэта плынь мігрантаў зменшылася, і былі нават дні, калі палякі там ці літоўцы адзначалі, што ўвогуле маразы прыйшлі, зіма прыйшла, то відавочна тут таксама і аб'ектыўныя прычыны на гэта. Спадару Александр, гэта Дубай адна пляцоўка. Зараз у Пекіне рысавацца будзе Александр Лукашенко, і ягоная прапаганда пэўна гэтым скарыстаецца таксама. Пляцоўка АБСЕ, дзе з фармальнага боку Беларусь не могуць выключыць, але пры гэтым чаму дазваляюць Амбразевічу казаць тое, што ён кажа? Абсалютную хлусню. Чаму ён адкідае гэтыя закіды ў тым, што нібыта Беларусь не вывозіць украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў, калі сам Лукашенко гэта пацвердзіў, і Талай гэта пацвердзіў, і зараз Чырвоны крыж выкінуў таксама беларускую арганізацыю са сваіх структураў часова. Што яшчэ трэба даказваць Захаду? Чаму Захад ідзе на гэтыя гульні? Ну, дэмакратыя ёсць дэмакратыя, таму якія б адыёзныя прамовы не былі, пазбаўляць слова там не могуць. І іншая рэч, што АБСЕ, ну вось глядзіце, Беларусь, Расія, Эстонію заблакавалі старшынёўства Эстоніі ў гэтай арганізацыі. Ну, яны ж нічога такім чынам не вырашылі. Там, калі не памыляюся, Мальту вырашылі на наступны год старшынём у гэтай арганізацыі прызначыць. Тут іншая праблема. Праблема ў тым, што сама гэта АБСЕ сёння нічога не можа зрабіць. Таму што у свой час, вось я нагадаю, у 75-м годзе гэта ж пачыналася з заключнага акту ў Хельсінкі, і там адным з галоўных прынцыпаў непарушнасць пасляваенных межаў у Еўропе была прапісана. А што цяпер, калі Расія зламала гэты прынцып, калі яна ўварвалася ва Ўкраіну, а Беларусь з'яўляецца суагрэсарам, увогуле тут або распускаць гэтую арганізацыю, або ну проста канстатаваць, што гэта, на жаль, абсолютно нядзейсны на сёння інструмент, як па вялікім рахунку і Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну, уласна, АБСЕ нічога не можа вырашыць, ААН нічога не можа вырашыць, а пры гэтым Александр Лукашенко, Пуцін можа рабіць усё, што заўгодна, ездзіць, рысавацца, выступаць, і ніхто нічога не можа зрабіць. Ну, прынамсі, могуць хіба выйсці з залы і не слухаць гэтых абсурдных прамоваў? Я думаю, што лёс вось гэтага змагання паміж дэмакратыямі і аўтакратыямі, я б тут шырэй глядзеў. Тут жа не ў залах гэта ўсё вырашаецца. Гэта вырашаецца на палях бітваў ва Ўкраіне. І вось тут вялікая праблема. Тут сапраўды драматычная сітуацыя, бо мы бачым, што той жа самы контрнаступ украінскі, скажам шчыра, не ўдаўся сёлета. Не ўдалося вялікіх поспехаў дасягнуць. Мы бачым сімптомы стомленасці на Захадзе ў тым, што тычыцца падтрымкі Украіны. І гэта вялікі выклік. Гэта вялікі выклік. І ведаеце, вось Пуцін і Лукашенко не самае галоўнае, што там нейкі Амбразевіч яшчэ нехта выступіў на гэтым саміце. Самае галоўнае, што яны паціраюць рукі, яны думаюць, што а мы ж мацнейшыя, аўтакратыі гэта лепшыя сістэмы. Дэмакратыі гэта гнілыя, як Лукашенко неаднойчы казаў, там слабыя палітыкі, у іх там няма пэўных прычындалаў, а мы крутыя, а мы моцныя. І сапраўды гэта выклік, таму што у дэмакратыі шмат плюсаў, але яна трошкі страціла мускулы, яна страціла рашучасць. І гэта выклік. Спадар Александр, ці ў гэтым моманце, калі для Захаду вельмі важная стабільнасць, калі ўсе стомленыя тым, што адбываецца ва Ўкраіне, яшчэ дадаўся Ізраіль таксама з вайной, у гэтай сітуацыі ці Захад не зробіць такі крок, што правы чалавека ўнутры Беларусі не так істотныя, галоўнае, каб было стабільна, і з Лукашэнкам можна размаўляць? Ва ўсякім разе відавочна, што нават Зеленскі, прэзідэнт Украіны, сёння ўжо крычыць, што страчваецца ўвага да Ўкраіны, што сапраўды і вайна ў Ізраілі, і стомленасць Захаду гэта чыннікі, якія цяпер становяцца вельмі негатыўнымі у плане войны Украины супраць России. А беларускае пытанне тым болей сыходзіць у тені. Тут гэта асобная вялікая тэма, але я про тое, што гэта выклік для беларускіх дэмакратычных сіл, таму што вось ранейшыя многія лозунгі не коцяць про тое, што яшчэ трохі санкцыі тут зваліцца рэжым, бо пакуль будзе апора на Расію, то зваліць гэты рэжым Лукашэнкі будзе амаль што немагчыма. І Пуцін заўжды прыйдзе на дапамогу, калі тут пачнецца новае нейкае паўстанне у Беларусі. Спадзявацца, што там полк Каліноўска заўтра прыйдзе з вызвольным паходам, таксама гэта трошкі наіўныя такія спадзяванні, таму што
ва ўкраіне мы ж бачым вельмі цяжкая сітуацыя, і Украіна найперш думае пра свае нацыянальныя інтарэсы. І нават калі нейкім чынам скончыцца гэта вайна, то скрываўленая Украіна найперш будзе думаць, як інтэгравацца ў Еўропу, уступіць у НАТО, а не як пайсці там вось гэтым вызвольным паходам на Беларусь. Таму як гэта не прыкра, а сэнсова, так, трэба дапамагаць Украіне, але думаць, што нейкія знешнія сілы, ці Кіев, ці Брусэль будуць вырашальнымі чыннікамі ў вызваленні Беларусі, на гэта спадзявацца не выпадае. І вось таму, як не цяжка, як не горка, але трэба разумець, што справа пераменаў у Беларусі – гэта найперш пытанне саміх беларусаў. І на гэтым паставім кропку. Дзякуй за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік праекту «Позірк».